Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 21 красавіка. І гэтым разам мы раскажам, дзе і калі можна будзе далучыцца да балю рэканструкцыі гістарычных танцаў 18-19 стагоддзяў. Даведаемся пра адметнасці бельгійскага стартапа, агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і завітаем на фестываль духоўнай музыкі «Залатагорская ліра». Трэці міжнародны фестываль-конкурс дзіцячай маладзёжнай творчасці «Дзеці планеты» пройдзе ў Брэсце з 27 красавіка па 1 мая. Сёлета творчыя спаборніцтвы запланаваны ў 6 намінацыях і ў 4 узроставых катэгорыях. Акрамя традыцыйных харэаграфіі, вакалу, інструментальнага выканальніцтва, тэатральнага майстэрства, выяўленчай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці дадасца і арыгінальны жанр. Да конкурсу дапускаюцца ўсе віды цыркавога мастацтва, акрамя паветранай акрабатыкі, а таксама канцэртных нумароў з выкарыстаннем агню і жывёл. Таксама ў межах арт-праекта пройдзе выстава пясочных работ і майстар-клас па пескаграфіі. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых корэспандэнтаў. Гіві Гбілашвілі, малады крэатыўны харэограф родам з Тбілісі, у свае 23 аб'ездзіў з гастролямі паўсвету. Працаваў у вялікім тэатры Грузіі, у кітайскім Сіндзіяне, быў салістам танцаў у такіх калектывах, як Сухашвілі і Метэхі. У Мінск прыехаў 1,5 гады таму, стварыў свой тэатр руху і працуе над новымі эксперыментальнымі праектамі, дзе сумяшчае еўрапейскі танец з грузінскім каларытам. Обычно мы привыкли, что все поют над джазом или что-то такое, чтобы танцевали, такого еще не было. Поэтому мы решили, чтобы вот с нашим грузинским характером, нашим, так скажем, энтузиазмом сделать это все. Впервые в Минске, кстати, я сказал бы так, потому что до этого такого проекта не было в Минске. Знайшоў тут у Беларусі і сваё каханне. Ірына падтрымлівае мужа ва ўсіх творчых пачынаннях, адказвае за касцюмы ў новым калектыве. Тэатры руху, які працуе ў стылі фолк-мадэрн, а танцуе джаз. Он меня покорил своей харизмой, потому что у него невероятная энергия, которую, если он отдаст людям, то она вернется к нему вдвойне. История любви не только с супругой. Наверное, как я полюбил Минск, так я полюбил белорусскую женщину, скажем так, белорусскую девочку, потому что ты живешь в Минске, понимаешь, что это за страна, и невозможно, что ты не полюбил здесь девочку, которая будет такой откровенной с тобой. Ідэя новага праекта імправізацыя сумясціць разам з калектывам Андрэя Славінскага джаз і танец. Рэпетыцыі перад прэм'ерай канцэрта праходзяць кожны дзень. Джаз праз танец. Такую мастацкую імправізацыю прапануюць прафесійныя музыканты і артысты балета. На класічныя і джазавыя творы зробленыя аўтарскія аранжыроўкі. Вынік цікавае спалучэнне розных відаў мастацтва, і гэта дзеянне нараджаецца на вашых вачах. Мы взяли и классические, и современные джазовые хиты, да, и даже где-то будет какой-то джаз, фанк, ну, то есть это будет и джазовая баллада, и классическое джазовое произведение, и даже какие-то, ну, будут произведения, которые мелодии написаны современные, но будут в нашей авторской аранжировке. Новый проект дае старт новым імёнам. Імправізацыя як у музыцы і мастацкіх жанрах, так і ў самавыяўленні таленавітай моладзі. 28 красавіка ў калоннай зале цэнтральнай частцы палаца Румянцавых і Паскевічаў адбудзецца беларуска-расійскі баль рэканструкцыя гістарычных танцаў 18-19 стагоддзяў. Публіцы прапануецца ўбачыць на свае вочы, як аматары вальсаў і паланезаў працуюць над адаптацыяй культуры мінулага да сучасных традыцый. Ініцыятарамі правядзення дадзенага мерапрыемства з'яўляюцца прадстаўнікі гістарычных танцаў розных узростаў з розных гарадоў Расійскай Федэрацыі. Заўтра з самага ранку неўтаймаваная каманда праграмы «Наперад у мінулае» прапануе вам здзейсніць фальклорную экспедыцыю ў вёску Язна Міёрскага раёна. Гэтым разам аўтары пазнаёмяць з фрагментам мясцовага абраду хрэзьбіны ў выкананні фальклорнага калектыву «Язынка». Арыгінальную версію старажытнай народнай песні выканае Ганна Благава. Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра ў 9 гадзін 40 хвілін на Беларусь-3. На
На пачатку красавіка прадстаўнік Беларусі на сёлетнім Еўрабачанні Аляксеев і здымачная група Белтэлерадыёкампаніі накіраваліся ў прома-тур. Артыст ужо выступіў у Эстоніі і Літве, пабываў на традыцыйным канцэрце Еўрабачання ў Амстэрдаме. Сёння прадстаўнік нашай краіны возьме ўдзел у прэ-паці ў Мадрыдзе. Дарэчы, Аляксеев выступіць у першым паўфінале 8 мая пад 8 жа нумарам. Другі паўфінал конкурсу запланаваны на 10 мая. За перамогу прэтэндэнты пазмагаюцца ў фінале Еўрабачання 12-го. Чым яшчэ жыве замежжа, акрамя падрыхтоўкі да Еўрабачання? Бельгійскі стартап ператварае выкінутыя пластыкавыя бутэлькі ў сонцаахоўныя акуляры. Мэта кампаніі – дасягнуць таго, каб пластыкавых адходаў не было зусім. От пластиковой бутыльки до модных солнцеахоўных окуляров. Бельгийский стартап, заснаваны ў Антверпене, дае другое жыццё адходам з пластыка. Акуляры робяць на 3D-прынтары. Такая тэхналогія выкарыстоўваецца ўпершыню. Сыравінай служаць не толькі бутэлькі, але і прыборныя панэлі аўтамабіляў і пластык з халадзільнікаў. Усе дэталі збіраюцца ўручную. Таксама кампанія прапануе сваім кліентам вяртаць старыя акуляры ў абмен на зніжку пры куплі новых. Такім чынам яна хоча, каб яе тавар не ператвараўся ў новыя адходы. Кожны год прамысловасць вырабляе столькі пластыка, колькі важаць усе людзі на зямлі. Перапрацоўваецца толькі невялікая колькасць. Тонны адходаў трапляюць на звалкі, ў акіяны. Іх так шмат, што да 2050 года ў акіянах можа апынуцца больш пластыка, чым рыбы. Кіраўнік стартапа разумее, што адна толькі вытворчасць сонцаахоўных акуляраў не ўратуе планету і не вырашыць праблему пластыкавых адходаў. Аднак лічыць, што яго кампанія робіць адзін з крокаў да гэтага. У будучыні стартап плануе выкарыстаць у якасці сыравіны і пластыкавыя шкляначкі, якія таксама выкідваюць у вялікай колькасці. У тэатры студыі кінаакцёра заўтра прапануюць да прагляду трагікамедыю з вельмі пагрозлівай назвай «Поле бітвы» па п'есе Святланы Бартоўхавай. Для жанчыны ўзаемаадносіны з мужчынамі як поле бітвы, дзе ніколі не будзе пераможцы. У цэнтры ўвагі ўсяго дзейства мужчынская здрада. У спектаклі прапануецца некалькі варыянтаў жаночага погляду на гэту праблему. Гледачоў чакае сустрэча з Валерыяй Арланавай, Верай Паляковай, Дмітрыем Мухіным, Ірынай Нарбекавай і іншымі акцёрамі трупы тэатра студыі кінаакцёра. Праект CTHD заўтра прадставіць у кінатэатры «Цэнтральны» прэм'ерны фільм-выставу «Дэвід Хокні» поп-арту Каралеўскай акадэміі мастацтваў. Хокні не толькі бадай самы папулярны творца ў Брытаніі, але і сусветная суперзорка, чые творы экспануюцца ў розных сталіцах свету. Адштурхоўваючыся ад дзвюх яго гучных выстаў, зладжаных Каралеўскай акадэміяй мастацтваў, узяўшы ў аснову серыю шчырых інтэрв'ю з самім Дэвідам Хокні, рэжысёр Філ Грабскі стварае кінематаграфічны партрэт аднаго з буйнейшых майстроў 21 стагоддзя. Мультымедыйная выстава «Імпрэсіянізм Лайф», створаная сумеснымі намаганнямі спецыялістаў Беларусі, Літвы, Великабрытаніі, з'яўляецца працягам праекта «Ажыўшыя карціны», які паспяхова стартаваў у 2015 з экспазіцыі, прысвечанай творчасці Вінсента ван Гога. Сёлета замест дэманстрацыі жывых карцін наведвальнікам прапануецца да прагляду арыгінальны фільм са сваім сюжэтам і анімацыйнымі і гукавымі эфектамі, падчас якога можна перанесціся ў эпоху імпрэсіянізму і прасачыць развіццё напрамку ў сусветным мастацтве, адчуць атмасферу таго часу, а таксама азнаёміцца з персаналіямі мастакоў і разгледзець іх работы ва ўсіх дэталях. Заўтра на Беларусь-3 у серыі «Вялікія мастакі» прапануем вам знаёмства з галандскім жывапісцам залатога стагоддзя Рэмбрандтам. Яго творы адрознівае смелы рэалізм у адлюстраванні чалавека і яго жыцця, а творчасць дзівіць шыратой тэматычнага ахопу. Дакументальны фільм «Вялікія мастакі» Рэмбрандт глядзіце заўтра ў 11:55 на Беларусь-3. Рембрандт часто общался с Хендриком ван Эйленбургом, чья мастерская сбоку от его дома. Там Хендрик творил. Рембрандт начал многое узнавать об Амстердаме благодаря Эйленбургу. Начало его работы в Амстердаме ознаменовано открытием при помощи Эйленбурга портретной мастерской. У драматычным тэатры імя Максіма Горкага заўтра пакажуць спектакль «Падводнікі». У цэнтры сюжэту пастаноўкі падзеі на савецкай атамнай падводнай лодцы К-19 у ліпені 1961 года, у складзе экіпажа якой былі і ўраджэнцы Беларусі. Аўтары паспрабавалі стварыць у гэтай адасобленай закрытай прасторы зрэз чалавецтва, якое аказваецца сам-насам з катастрофай і ў гэтых умовах пэўным чынам сябе праяўляе.
рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Сергей Кавальчык. Яны апранулі сучаснае адзенне, але засталіся старамоднымі ў поглядах свайго пакалення. Ён і яна доўга чакалі гэтай сустрэчы, калі на цёплым марскім узбярэжжы пачалася іх новая гісторыя – курортны раман назаўжды. Паглядзець і перажыць падзеі разам з героямі спектакля меладрамы «Старамодная камедыя», які ў свой час паставіў мэтр айчыннай рэжысуры народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі, заўтра можна ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы. Сёння ў Гомелі ладзіцца 7-й чэмпіянат Беларусі па фотабёрдынгу. У адрозненне ад звычайнага бёрд-вотчера, які назірае за птушкамі ў бінокль, задача фотабёрдера сфотаграфаваць птушак у прыродных умовах. Каб выйграць чэмпіянат, трэба за 5 гадзін наздымаць як мага больш розных відаў птушак. За кожны від удзельніку налічваюцца балы. Да таго, каб перамагчы, неабходна не толькі зрабіць здымак, але і правільна вызначыць від птушкі. Прыняць удзел у мерапрыемстве можа кожны жадаючы па папярэдняй рэгістрацыі. Арганізатарам выступае грамадская арганізацыя «Ахова птушак бацькаўшчыны». У Нацыянальным мастацкім музеі па шматлікіх просьбах наведвальнікаў зноў ладзіцца выставачны праект «Айвазоўскія марыністы». Спецыяльна да адкрыцця экспазіцыі зрабілі рэстаўрацыю самай вялікай карціны пад назвай «Бура». Гэта палатно аўтар напісаў за рэкордна кароткі тэрмін пад уражаннем трагедыі на параходзе, калі з камандай выжыў адзін матрос. Увогуле, калекцыя Айвазоўскага – гэта своеасаблівая энцыклапедыя пра мора. Акрамя жывапісу і графікі Івана Айвазоўскага на выставе прадстаўлены работы Багалюбава, Тызенгауза, Лагора і Касэсі. І яшчэ цягам красавіка і да пачатку мая ў касцёле Святога Роха ў Мінску праходзіць 14-й фестываль духоўнай музыкі «Залатагорская ліра». Пра адметнасці сёлетняга фэсту, а таксама яго ўдзельнікаў у нашай наступнай размове. Віктор, вітаем вас і ў вашай асобе 14-й фестываль духоўнай музыкі «Залатагорская ліра». Заходзячы з назвы, касцёлу, у якім мы зараз знаходзімся, і ідэя фэста непарыўна звязаныя? Мы заклалі такую ідэю, як адраджэнне беларускай духоўнай музыкі і вяртанне яе ў гукавую сучасную прастору, таму што шмат створаў беларускай музыкі былі ці страчаны, ці ўвогуле забыты. І на працягу гэтых 14 фестываляў удалося шмат чаго змяніць. Шмат твораў гучалі ўпершыню, былі адноўленыя партытуры, напрыклад, мэсы Фларыяна Меладоўскага. У наступным годзе будзе святкавацца 200 гадоў з дня яго нараджэння. І ў гэтым фестывалі будзе прэм'ера гэтай мэсы у выкананні хору «Салютарыс» пад кіраўніцтвам Вольгі Янум. 14-й фестываль – гэта дастатковы тэрмін для развіцця. А што змянілася за час яго правядзення? Фестываль ужо знайшоў свой твар, сваю нішу. І пра яго цудоўна ведаюць і беларускія выканаўцы, якія ўжо ведаюць, што можна для гэтага фестывалю падрыхтаваць адмысловую праграму з беларускай ці духоўнай музыкі нашых суседзяў. Напрыклад, ансамбль украінскага фальклору і абрадаў «Ватра» пад кіраўніцтвам Александра Володчанкі. Ён спецыяльна падрыхтаваў праграму з Хрыстом, дарогу Хрыста, у які ўвайшлі украінскія духоўныя, менавіта народныя песні. А ці быў у арганізатараў прыклад падобнага фэсту? Правобразам гэтага фестывалю, напэўна, быў фестываль «Магутны Божа», які ў Магілёве з 93-го года адбываўся, і на пачатку ён быў буйны фестываль высокага ўзроўню. Канешне, хацелася зрабіць нешта падобнае і ў Мінску. І тое, што у касцёле Святога Роха знаходзіцца такі цудоўны арган, ён падобны па канструкцыі і па гучанні на арган Сафійскага сабора ў Полацку. Трэба было выкарыстоўваць, арганізоўваць нейкія арганныя канцэрты. А чым унікальны менавіта наш залатагорскі арган? Гэта канцэртны інструмент. Ён будаваўся для канцэртаў арганнай музыкі ў камернай зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі і застаўся тут у касцёле. Ці ствараюць кампазітары сёння арганную музыку, і ці толькі гэта рэлігійныя матывы, мабыць, ёсць і светскія? Для аргана пішуць пераважна духоўную музыку, таму што гэта такі інструмент, які ў нас асацыіруецца з сакральным месцам. З самага пачатку беларускіх арганістаў было літаральна 2 салісты філармоніі і, можа, Владзімір Неўдах, які пачынаў рух адраджэння выканальніцтва на аргане ў Беларусі. Сёлета ў фестывалі мы сабралі 20 арганістаў на адным інструменце, ў адным касцёле.
Я спадзяюся, што фестываль «Залатагорская ліра» таксама паўдзельнічаў у папулярызацыі арганнага выканання. Віктор, дзякую вам і да сустрэч на фестывалі «Залатагорская ліра» яшчэ шмат гадоў. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.